Ну что, другая наша частка, все собрались, поусаживались. Другая частка нашей конференции – праца над собой. Увогуле, як мне нарадзілася гэтая тэма, што змабілізавала да гэтай тэмы. Тут не па радзе, а там чалавек адзін падзяліўшыся такой класнай штукай, называется такі як дзённік все одно, да, вести мои приоритеты. Классная такая рэч, светская, сказал бы, это для того, каб мобілізаваць сябе, як пражыць год. Вот, якія мэты ставіць, там арганізавацца неяк болей. І нешта я так паслухаў, разважанні человека веруючага, паслухаў і думаю, мне такая рэч надо, заказаў сабе на Валбересе, это абсолютно светская рэч. З таго, што я пачытаў, аўтар, здаецца, што это менеджер там нейкая канцэрна аўтамабіляў, Audi ці некага там нечага. Вот, і чыста такая арганізацыя свайго жыцця. І што мне гэтая рэч адкрыла, чаму так тэма это нарадзілася? Такі троху я ў шоку увогуле ад гэтай справы, таму што перш чым там пачаць займацца сабой паводле гэтага дзённіка, часопіса, там такія анкеты трэба пазапаўняць, там першыя старонкі ідуць. І адна са сторонак, як бы прапанова была такая, што ацаніць сваё жыццё у 4 напрамках, у 4 таких групах, назовем это так. Первая группа – это профессийное жыццё. Для мяне, конечно, это для некая праца, для мяне это святарство, служение. Другая группа – это фізічны стан, здароўе твоё. Третья группа – асабістае развіццё. И 4 группа – сацыяльнае жыццё, твоя роля ў социуме. И трэба было заданне ацаніць плюсы-мінусы. Як ты сябе бачыш, што не падабаецца, што б ты хацеў, потом неяк там сплюсаваць гэтыя, каб увогуле нейкая такая агульная карціна намалявалася. І гэта прывяло ў мяне такі добры шок. Чаму? Таму што найменш пунктаў у мяне асабіста было з асабістым развіццём. Я ў шоку быў. То есть я не мог до такога нават дадумацца. Да? І аналізуючы, спачатку мяне это шакавала, думаю, як так? Прафесійнае жыццё, моя паслуга святарская там много набрала пунктаў. Канешне ж тут усе служэнні, там рэкалекцыі, выезды, YouTube, там тое-сёе, запатрабаванне людзей. Тут у мяне там зашкалівала, прафесійнае жыццё зашкалівала. Са здароўем хіленька выйшла, это асобны пункт. Але нават са здароўем было болей, чым з асабістым развіццём. Я ў шоку быў. Сацыяльная таксама ў мяне даволі, як сацыяльная паслуга, да, публічная паслуга, то есть тут таксама зразумела. І што мне гэты аналіз паказаў? Чаму ўвогуле такая рэч выйшла? Дык это ж, я не магу назваць, што значыць асабістага развіцця няма. Я ж не ў цяжкіх грахах жыву. То есть я там не кінуўся ў п'янку ці яшчэ таму нешта, да, это ж не пра гэта размова ідзе. І ты глядзіш на гэтыя вынікі, которые я сам сабе зрабіў, ты глядзіш на гэтыя вынікі і ў шоку ад таго, што табе паказваецца, да, таму, што ты нічога дрэннага не робіш. А справа ў чым? То, што мы разважалі на першай канферэнцыі, калі ты ўвесь час удзяляешся наружу, у тебе няма часу заняться собой. Калі у тебя зашкаливает эта профессийная графа и социальная, то все наружу. Тебе часу няма заняться собой. А здоровье, чаму здоровье мало пунктов? Потому что это заняться собой. И асабістае развіццё, я, конечно, успрымаю не то, что асабістае развіццё, такое, не ведаю, по-светску, да. То есть я ж не гэтымі катэгорыямі думаю. Для мяне асабістае развіццё – это духовны рост. Это тое, што год прайшоў, і ты памяняўся. Ты нечага дабіўся. Мы гаворым, у хрысціянстве ёсць такое паняцце цноты.
Это ж набытыя рэчы. Это не тое, што ты нараджаешся з імі, ты выхоўваеш сябе да нечага. Это нейкая праца. Ты быў злым чалавекам, стаў добрым, навучыўся быць добрым, навучыўся маўчаць, навучыўся яшчэ там нешта, да. Это праца над сабой. І, ну вот, мяне, канешне, эта тэма збіла. Я разумеў, што ёсць у гэтым патрэба. Ну і таму эта тэма вінаградніка так намалявалася. Вот трошку, таму што я сам трошку ў шоку быў ад сваіх там нейкіх вынікаў. Ну і я зразумеў, чаму вот менавіта так вот намалявалася, да. Таму што, да, это такая актыўнасць знешняя. І я вот сабе сядзеў і думаю, боже мой, дык як это можна, вот, ну просто твоё асабістае развіццё там бліжэй да нуля, бліжэй да плінтуса, і адначасна ты нічога дрэннага не робіш. Ну, збольшага. Не грашыш, там, страшных памылак нейкіх не робіш. І адначасна твоё асабістае развіццё бліжэй нуля. Это вот карціна таго, як можна быць добрым, парадачным, як людзі часам так спавядаюцца, кажуць, ну я нічога дрэннага вот нібыта не зрабіў. Да, вот всё жыццё прашло, нічога дрэннага не зрабіў. І росту ніякага не было духоўнага. Просто нічога дрэннага не рабіў, і росту таксама не было. І вот эта вот рэч мяне даволі ўразіла. Даволі. І нават я так гляжу на гэта ўсё і думаю, дык а як, ну, то есть, ну, не сказаць жа, што я не духоўны чалавек. Вопыт жа ёсць. Я зразумеў, што я выплываю на тым, што здабыў некалі. Помню, мне один святар такі, знаёмы некалі казаў, я яму расказваў, што першыя годы святарства, катэхезы рабіў там шмат, і ён мне казаў, слухай, інвестуй як можаш. Таму што прыйдзе такі час, ты не зможаш ужо рабіць гэтыя катэхезы, там, ты ўжо не зможаш, тебе ресурсаў такіх не будзе. Пакуль можаш, інвестуй. Я зразумеў, што я на дадзены момант выплываю за кошт таго, што Дух Святы зрабіў годы назад. Вот тады, вот, калі я шукаў, калі лётаў за ім, калі вот, сам сабой займаўся, калі я не займаўся публічным служэннем, вот тады вот, ішоў асабісты рост. А калі масава ўсюды вот, было, да, ты просто тады ўжо сабой, тебе няма часу, ты не можаш сабой займацца. І вот это, вот, канешне, мяне увяло ў шок. Я зразумеў, насколькі вот эта вот тэма важная заняться сабой. Не скажу, што методыка дзённіка мяне змабілізавала. Не. То есть, і нават я там пачаў трошку працаваць паводле гэтага сшытка, і, ну, напэўна, многім там будзе карысна, но мне асабіста не надта, таму што я зразумеў, што ён мне нагадвае проста, ну, это ж светская рэч. А ў мяне, як у веруючага, ёсць такое паняцце рахунак сумлення. У мяне такая практыка ёсць і была. Вот, ну, то есть яна, па ідэі, рахунак сумлення, вот, ён вот, у нейкім сэнсе замяняе вось гэтую методыку. Такі добра зроблены ў нейкім сэнсе. Таму, як бы, ну, паўтаруся, не скажу, што вось гэты дзённік, да, што ён мне аж так пакуль што дапамог, але, напэўна, сур'ёзную тэму узварухнуў, скалыхнуў і паказаў нешта, гэта факт. То есть, і за гэта ўжо, ну, варта было ў гэтую тэму акунацца, і гэты дзённік мне асабіста купляць. Паглядзіце такую рэч, што перш чым Христос пашле сваіх вучняў на заданне, ён 3 гады з імі з дня ў дзень прабывае разам. Яны ў яго цяні, яны вучацца, яны нешта перажываюць, яны не самастойныя ў нейкім сэнсе. Ён тузаецца з імі 3 гады. І толькі пасля ім дае заданне больш самастойныя, сур'ёзныя. Вот эта тэма, як заняцца сабой, тады табе будзе, што даць іншым. Падобна цікавы момант ёсць з апосталам Паўлам, калі ён перажыў навяртанне, калі яму аб'явіўся Гасподзь. Ён адразу стаў прапаведваць у Дамаску, бо ён туды ішоў, а пасля, здаецца, пасланне да галатаў, калі не памыляюся, апостал Павел у гэтым пасланні кажа, што ён прабываў, ну, не правяраў, магчыма, 3 гады на аравійскай пустыні.
Ёсць розныя меркаванні. Адны кажуць, што магчыма, ён там прапаведваў у сінагогах габрэйскіх на аравійскай пустыні, хаця пра гэта ноль інфармацыі. І ад самога апостола Паўла это толькі такія домыслы. А іншая версія, што гэта быў ягоны духоўны вопыт пасля навяртання. Ён павінен быў заняцца сабой. Гэта ягонае асабістае было з Господам. Ёсць версія, што на гэтай аравійскай пустыні некалі габрэі таксама вандравалі разам з Маісеяй. Гэта розныя версіі, дзе яны хадзілі гэтых 40 гадоў. Адна з версій, што это было на аравійскай пустыні. І тады эта карціна, калі это, ведь, это толькі версіі, тады эта карціна будзе даволі цікава малявацца, што Павел адыходзіць туды, дзе хадзіў Маісей, дзе хадзілі ягоныя продкі і дзе быў завет з Богам. І ён там прабывае, каб пасля пачаць сваё такое яўнае публічнае служэнне. Карацей, это той самы вобраз, да? Ты займаешся сабой, ёсць твой духоўны рост, пасля табе ёсць што даць іншым. Наконт асабістай працы, да? У Евангеліі ад Матвея мне это і прыпавесць вельмі падабаецца, яна класная, і увогуле логіка, рэдакцыя Евангелія ад Матвея. Нагорная пропаведь – это такая, я зараз на Ютубе каментую там многімі лекцыямі Евангелія ад Матвея. Гэта 5, 6, 7 раздзел. І гэтае самае радыкальнае вучэнне Хрыста, Нагорная пропаведь, сканчваецца прыпавесцю пра будову на скале і на пяску. 21 верш и до конца. «Не всякий, говорящий мне, Господи, Господи, войдет в Царство Небесное, но исполняющий волю Отца Моего Небесного». 24 верш. «Итак, всякого, кто слушает слова мои сии и исполняет их, уподоблю мужу благоразумному, который построил дом свой на камне». И далее описывается прыпавесць. То есть Христос, паказваючы радыкальнае гэтае вучэнне Нагорнай пропаведзі, ён кажа, у прынцыпе, гэта нічога не дасць, калі вы не будете слова исполнять. Это, я много раз про это кажу, это огромная спакуса, и это страшная спакуса. Я сам праз это шмат разоў прахадзіў. Калі табе здаецца, што ты нешта пачуў, і само сабой табе ў жыцці нешта памянялася. Вот канферэнцыя спадабалася, і само сабой табе аўтаматычна здаецца, што мне это нешта дало. І да, і не. Таму што трэба слова, тое, што мы чуем, разумеем, яго трэба ўвясці ў жыццё. Это ўвогуле асобны пункт. Пачуць гэта адно, зразумець это падобнае, а выканаць это зусім другая тэма. І для мяне асабіста агромная спакуса, калі здаецца, што ты пачуў і адначасна памянялася. Абсалютна не так. І вось, гэта адзін з тэкстаў важных, а другі тэкст – это апостола Якуба. Таксама такі даволі радыкальны і вельмі класны. Это першы раздзел, вершы 22-24. «Будьте же исполнители слова, а не слышатели только, обманывающие самих себя. Ибо кто слушает слово и не исполняет, тот подобен человеку, рассматривающему природные черты лица своего в зеркале. Он посмотрел на себя, отошел и тотчас забыл, каков он». Вельми классный образ уживает апостол Якуб. То есть, что такое исполнение слова? Вот что адбываецца, калі исполнения слова няма, выканання слова? Гэта як чалавек, который глядзіцца ў люстэрка, і ён задаволены. Ёсць процент людзей, которые глядзяцца і незадаволеныя, да? Але все-таки больш пазітыўны образ. Да? То есть, ты глядзіш, і ты задаволены. Але, калі ты нічога не робіш, то ты порадаваўся і забыўся. Вот этот классный момент, да? Ты паглядзеў, порадаваўся і забыўся. І так адбываецца ў многіх выпадках.
Ты пачытаў, табе спадабалася і забыўся. Ты з'ездзіў на рэкалекцыі, ты паслухаў і забыўся. А яшчэ шмат іншай інфармацыі і забыўся ўдвайне. Вот. І толку вялікага няма. Як выканаць слова? Ну, першая рэч, да, вот, ну, паводле гэтай прыпавесці пра Матвея, паводле Матвея прыпавесці, што будова на камне, гэта калі чалавек слухае і выконвае слова, вот это заняцца сабой. Першы пункт – гэта мы чытаем Святое Пісанне, і адразу ўключаецца вот этот вот фильтр, што мне з гэтым зрабіць, якім бокам гэта адносіцца да мяне. Не для іншых, як я казаў, каб ім прапаведваць, навучыць, даказаць, што канкрэтна это гаворыць мне. І цікава, што некаторыя рэчы, вот уже нават па майму вопыту, некаторыя рэчы яны не актуальныя для цябе. Я б сказаў бы нават трошку наіўна, часам на малітоўных групах такое бачыў, ці групкі розныя, калі людзі дзеляцца, і вот гучыць такое, што Бог мне сёння гаворыць. Да? Ну, не факт, што ж прям такі гаворыць. Некаторыя рэчы з Бібліі для нас не актуальныя сёння. Вот, напрыклад, там адзін з апошніх маіх ролікаў на Ютубе, мы разважалі там пра гнеў. Там яшчэ наступныя будуць не супраціўляцца злому. Ну, это тэма ворагаў, гнева і так далей. І я калі разважаў, там рыхтаваў гэтыя ролікі ці тэмы яшчэ, што паявяцца, то я зразумеў, што ў мяне на сённяшні дзень ворагаў няма. Былі, справіўся. Вот, там рознымі методикамі. То есть для мяне слова, яно ў нейкім сэнсе не актуальнае. Але ў мяне ўсё адно, калі я чытаю, у мяне ў галаве кадзіруецца, што рабіць з ворагамі. Христос кажа: благословляйте, благотворите, рабіце добро і маліцеся за іх. 3 канкрэтных пункты, што рабіць з ворагамі. І нават калі сёння для мяне гэтая тэма не актуальная, я не ведаю, ці не будзе актуальнай праз месяц, праз год. Калі ў мяне з'явіцца вораг, а я ўсё-такі з пісаннем, і я думаў, як это выконваць, то ў мяне ўсплыве скарэй за ўсё. Дух Святы нагадае, як правіла. Да. І ты тады это слово можаш спрабаваць хаця б актуалізаваць. То есть, рэч у чым, што калі мы чытаем Святое Пісанне і задаём сабе гэтае пытанне, як мне жыць паводле слова, то не факт, што яно сёння павінна быць для мяне актуальнае. Тым не менш, усё адно гэтае пытанне трэба задаваць. Часам бачу, ці там не хочучы нават, прыходзіцца бачыць розныя каментары веруючых у інтэрнэце, там пры розных абмеркаваннях, тэмах. Вот, маё меркаванне, мой погляд, вот паводле тых каментароў, которые часам людзі пішуць на розных там сайтах і ў групах, адразу бачна, дзе людзі проста з пісаннем яўна не сябруюць. Вот просто бачна, што это такая вот адсебячына. Вот сваё такое разуменне нейкае, ці нейкія схемы такія накатаныя, там недзе хрысціянскія, такія банальныя, папсовыя, каталіцкія. Вот, але адразу бачна, што людзі не з пісаннем. У іх няма крытычнага позірка Христовага. Яны так вот просто плятуць і плятуць. Другі яшчэ пунктик, да, вот як выконваць слова. Альбо, інакш кажучы, як працаваць над сабой. Зноў ж, для мяне это адкрыццё, таму ўжо нават сам з этой канферэнцыі скарыстаўся. Не адкрыццё, а просто такі напамін добра забытай справы. Вот вы уявіце сабе, вот сканчваецца вінаграднік, сканчваецца канферэнцыя, і вам задача. Да, вот самі сабе ставіце: я буду працаваць над сабой. І што ты зробіш? Вот папрацуй ты над сабой, вот сядь і папрацуй духоўна над сабой. Зразумела, папрацаваць над сабой там фізічна. Нехта там накачваць масу, ці там, не ведаю, наадварот худзее, да, фізічна зразумела. Над выглядам сваім, касметыка, там тое, сёе, таксама зразумела. Дыеты, вот это все знешняе. А вот духоўна, пастаўце сабе мэту, вы прызадумайцеся: я хачу працаваць над сабой духоўна. Што ты будзеш рабіць?
Вот конкретно, вот скончыцца вінаграднік, поедете домой, вам трэба будзе над сабой працаваць. З чаго пачнём? Нехто скажа з малітвы. Правильно, наіўна, банальна. Не памяншаючы роль малітвы. У гэтым яшчэ не праца. І вось што мне адкрылася. Як выглядае духоўная праца? Перш за ўсё, гэта аналіз пражытага дня. Гэта фундаментальны пункт. Няма духоўнай працы там, дзе мы толькі у лепшым выпадку рыхтуемся да споведзі, няхай сабе раз на месяц, на 2, на 3 месяцы ці на паўгода. Та умова для споведзі, каб нам сапраўды неяк пакаецца, але ад гэтага, як правіла, жыццё нашае не мяняецца. Бог прабачае нам грахі, міласць Божая вялікая, але жыццё не факт, што памяняецца. Жыццё мяняецца тады, калі я з дня ў дзень гляжу на сябе. Аналіз майго пражытага дня. І мы гэта называем рахунак сумлення. Рахунак, што такое рахунак? Класнае слово беларускае. Это чек. Сходите в Евроопт. У меня такая была дурная прывычка, прызнаюся. Я часам в Евроопце, яшчэ на пачатку маёй паслугі ў Воршы, калі шмат чаго купляў, гэтых чекаў схопіш, там карзіну кінеш, і потом глядзіш, што людзі куплялі. Да? То есть свае, не свае такія, да? Потом глядзіш, там, ага, там много гарэлкі, много сухіх кілбасаў, ясна. 2 варыянты. Альбо расіяне прыязджалі, альбо вяселле ў некага было. Ну, таршанскі варыянт. Там подгузнікі, тоже понятно, да. Вот это вот чек, там все падрабязна распісана. І гэта ёсць рахунак. Рахунак сумлення – это такі падрабязны аналіз. Паглядзець на пражытае сваё жыццё. І рахунак сумлення – это не пошукі грахоў. Вот эту вот логіку мае святы Ігнацый Лайола. Цікава, от, што мне аднавілася старыя такія добра забытыя тэмы. Для мяне это заўсёды было дзіўна, што святы Ігнацый Лайола, з таго, што я чытаў пра яго, я там не спецыяліст у ягонай духоўнасці, але калі выязджалі езуіты на місіі і былі загружаныя знешняй працай, ехалі ў Індыю, ў Кітай і ў Японію, то Ігнацый місіянерам казаў, калі вы не выканаеце нейкіх абавязкаў, малітвы ці яшчэ нечага, ніколі не прапускайце рахунку сумлення. Гэта будзе смерць жыцця духоўнага. Не памоліцеся нечага, гэта яшчэ не смерць. Калі прапусціце рахунак сумлення, пачнецца смерць. І так ёсць. Так рэальна ёсць. Калі няма штодзённага аналіза пражытага дня, то не будзе ніякага росту, не будзе ніякай працы, такой вот рэальнай над сабой. І ў прынцыпе, вот я казаў, што для мяне вось эта кніжачка, это часопіс, мои прыярытэты, это для мяне быў проста напамін пра тое, што вот вярні тое, што неабходнае. Гэта рахунак сумлення. Вот. І як я раблю рахунак сумлення, ці што я там, можа, і ад Ігнацыя гэтаму навучыўся, што гэта вельмі падрабязны аналіз пражытага дня, гадзіна па гадзіне, ад моманту, калі ты ўстаў. І ты адначасна Богу дзякуеш і просіш яго прабачэння. Ты глядзіш на дабро, которое было ў тваім жыцці, і глядзіш на касякі і што не пашло. І аналізуеш свае думкі, свае эмоцыі, свае словы, сустрэчы з людзьмі, працы, ты аналізуеш усё. Гэта не толькі пошукі грахоў. Гэта аналіз твайго дня. І такім рахунку сумлення, вот, што нам трэба, каб ён увогуле адбываўся. Да. Канешне, першае, фундаментальнае, гэта задаваць сабе пытанне, як Бог глядзіць на мой пражыты дзень. Я это я, каб чыста па-светску не капацца. А вот калі гаворка ідзе пра духоўны рост, як Бог глядзіць на мой пражыты дзень. Да. І, канешне, каб на такое пісанне адказваць, на такое пытанне адказваць, трэба ведаць, як Бог глядзіць. Таму рахунку сумлення не зробіш, калі не ведаеш Евангелія. Тады ты не ведаеш, як думае Христос. Ты не можаш ацаніць сябе у святле Христовай думкі. Вот это вот першы пункт. Да? Адказаць сабе на пытанне, як Бог глядзіць на мяне.
Другі – гэта аналіз, як я казаў, гадзіна па гадзіне, хвіліна па хвіліне. Эмоцыі, намеры, правяраць намеры свайго сэрца. Таксама нараджаюцца нейкія жаданні. Гэта трэба рэальна даць час, каб у сабе пакапацца. Паглядзіце цікавую рэч, што ў тым самым Евангеліі ад Матвея, зараз каментую гэтую Нагорную пропаведь на Ютубе, як шмат Христос звяртае ўвагу на сэрца. Таму што грэх нараджаецца ў сэрцы. Не той з чужаложу, хто ўжо пераспаў, раней усё пачынаецца. Не забойства, забойства – это фінал. Раней усё пачынаецца, там, где гнеў не распазнаны. І многае іншае. Як распазнаць гэтыя корні без рахунку сумлення, без такога аналізу сваіх намераў, жаданняў, думак, эмоцый, аналізу ў святле Духа Святога, як распазнаць? Без шанс. І трэці момант у такім рахунку сумлення – гэта пастановы на заўтра. Не глобальна, я буду добрым, лепшым, а так як алкаголікі. Сёння не п'ю. Вельмі класная рэч у алкаголікаў. Сёння не п'ю. Спрабую зрабіць это сёння. Заўтра паўтару працэдуру. І тут таксама ты робіш пастановы на заўтра. На наступны дзень успамінаеш, прабуеш успомніць, ці ты рэалізаваў гэтыя пастановы. Ці з раніцы яшчэ успомніць тое, што пастанаўляў, чым заняцца на заўтра. Мне ў практыцы, калі яшчэ прааналізую так сам для сябе, можа нават і нічога прааналізую, па міласці Божай. Цікава, што калі молішся, просіш Духа Святога, Господі, ты пакажы, як ты глядзіш на гэты дзень, нагадай мне. Я сам здзіўляюся, як часам узгадваеш такія рэчы, здавалася б, неважныя. А пасля робіш такі аналіз, рахунак сумлення, і раз, аказваецца, яны важныя. Як у Духу Святым, яно трошку па-іншаму, што это не проста па-светску такі аналіз пражытага дня. А з пастановамі на заўтра мне заўсёды найцяжэй ішло, і не магу сказаць, што нават ідзе. Таму што яшчэ гэтыя пастановы пракантраляваць трэба. І тым не менш, я асабіста што зразумеў, што няма без гэтага пункту працы над сабой. Просто не існуе. Нічого там не будет меняться. Просто жаданне быць добрым, лепшым – это ні аб чым. Яшчэ, што важна на тэму працы над сабой. Я это называю разбор мінулага. З нейкіх там кніг я на эту тэму для нас троху нарваўся. Чарговы раз мне это ўсё нагадала. Скажу так, Фрейд і кампанія, ягоныя там і вучні, і ўвогуле тыя псіхааналітыкі, яны, канешне, сказаў бы так, трошку перагнулі палку з такім націскам на сексуальнасць. У іх усе праблемы – гэта адносіны з папай і праблемы сексуальнасці. Але, напэўна, што вельмі каштоўнага зрабіў Фрейд і ягоныя, хто пайшоў ягоным шляхам, вучні, псіхааналітыкі, яны звярнулі ўвагу на тое, што ўвогуле нашае мінулае мае агромнае значэнне і ўплывае на нас. Нашае хворае мінулае, параненае. Яно, гэтыя неназваныя рэчы, незалечаныя, неправільна перажытыя, ты дарослы чалавек, а цябе ўвесь час кідаюць назад. У прынцыпе, на гэта Фрейд са сваімі таварышамі звярнуў увагу. І другая рэч, Фрейд, канешне, дзяцінства там найбольш гэта аналізаваў. І другая рэч, што карыснага, напэўна, падкінуў Фрейд, гэта аналіз. Таму ягоны напрамак і называецца псіхааналіз. Таму што трэба аналіз, трэба назваць рэчы сваімі імёнамі, паназываць іх, убачыць, зразумець. Для гэтага трэба аналіз. І тут мне пераклікаецца, канешне, з рахункам сумлення. Бо рахунак сумлення – гэта аналіз пражытага дня ў святле Святога Духа.
Не робячы гэтага аналізу, нічога ў жыцці мяняцца не будзе. Отец Эміліян Тардыф, адзін з маіх любімчыкаў, калі пісаў пра малітву заступніцтва, от мяне это здзіўляла, ён казаў, што перш чым пачаць маліцца за чалавека, трэба правесці з ім вельмі сур'ёзную размову. І Тардыф пісаў, што 80% будзе залежаць ад размовы, не ад малітвы. Таму што трэба пазнаць жыццё чалавека, чым ён жыве, там, можа, грахоў там поўна, ці нейкія неправільныя ўстаноўкі. Вот, і ад самога факту, што людзі выскажуцца, назавуць, самі задумаюцца, ад гэтага ўжо шмат будзе залежаць. Да? Вот, дзе толькі працуе такая схема, што вот надо памаліцца, каб мяне здаравілі, гэта ўсё па вершкам. Таму што тут тады не прысутнічае жыццё духоўнае. Жыццё духоўнае – это ўглыб. Да, это акунаешся. От разважаючы пра Фрэйда і пра гэтую тэму дзяцінства, асабліва калі яно хворае, пакоцанае гэтае дзяцінства, і пра гэты аналіз, я, разважаючы пра ўсё гэта, дацаніў рэальна класна быць дарослым, унутрана дарослым. Дарослым чалавекам, не па гадам, а таму, што ты можаш браць адказнасць за самога сябе. Ты нікому ў паясы не кланяешься, ты не даказваеш нікому на сілу, ты не ратуеш на сілу, ты не змушаеш людзей, ты адказваеш за свае памылкі, ты не баішся памыляцца, ты гатовы рызыкаваць. Вот это вот рысы унутрана дарослага чалавека. І ў прынцыпе найбольш жыццё духоўнае, як па мне, будзе там недзе праяўляцца, плёны это жыцця будуць, калі мы дарослыя, вот унутрана па-чалавеча, калі мы бяром адказнасць самі за сябе. За тое, як мы чытаем слова, што мы робім з сабой. Вот. Там, дзе гэтая даросласць не будзе працаваць, а дзе яна, як правіла, не працуе, там, дзе хворае мінулае было, таму што цябе ўвесь час адбрасвае назад. Вот чалавек, як ёсць это паняцце ў псіхалогіі дысфункцыя, калі ты вырас у хворай сям'і, з хворымі ўстаноўкамі, нават рэлігійныя ўстаноўкі, ты не пражываеш свайго жыцця, ты жывеш жыццём тваіх бацькоў, тваёй сям'і. Ты ўвесь час туды вяртаешся. Ты не сам, ты не можаш быць сабой. І таму вот этот вот пункт, разбор мінулага, і нават я зараз разважаю не ў кантэксце малітвы, а просто разбор мінулага, назваць рэчы сваімі імёнамі, акунуцца ў гэтую тэму. Вот ён шалёна важны, таму што там, дзе гэтыя тэмы не паднятыя, а мінулае хворае было, там цяжка ўявіць, насколькі там рост будзе духоўны. А як гэтыя тэмы падымаюцца? Часам падымаюцца праз псіхатэрапію, рэчы сваімі імёнамі павінны назвацца, часам праз самастойную працу. Ведаю людзей, дзе Дух Святы людзям паказваў мінулае. Вот. Тое, што праходзіць на псіхатэрапіі, па ідэі, я ведаў такія гісторыі, дзе вот Дух Святы правадзіў людзей, паказваў, называў. Да. Нават ведаю такі эпізод, калі чалавек дзяліўся, як Дух Святы сказаў, вот, успомні, што тады адбылося 20 гадоў назад, 30, вот эту трагедыю. И человек у шоку был от того, что надо еще про это думать. Думал, что это уже закрытая тема. А Дух Святы показывал, переживи это разом со мной. Не думай, что ты там один ці одна была. Вот увайди в эту историю, але разом со мной. Да. Часом такі ёсць рэчы. Да. То есть Дух Святы асабіста вядзе, ці праз самастойную працу, ці праз групы самапомачы, вот, там, по сузалежнасці, ВДАшныя групы. Вот. Так адбываецца праца. Яшчэ такая думка, там вычытаў, да, для таго, каб развітацца, зрабіць гэты разбор мінулага, часам людзям прыходзіцца парваць са сваімі бацькамі. Тады, калі бацькі трансліравалі хворыя, калі яны трансліравалі паталогію нейкую. І, канешне ж, это трэба зрабіць у любві і па-хрысціянску,
ну, максімальна формула павінна спрацаваць: бацькі, вы заўсёды былі, будзеце маімі бацькамі, я вам удзячна, я вас люблю, але у мяне дарослае самастойнае жыццё. Гэта вот у нейкім сэнсе, як кніга быцця кажа: мужчына пакіне бацьку і маці і прылепіцца да жонкі і будуць адным целам. Вот этот працэс павінен адбыцца. І чытаў цікавую рэч, я ўспамінаў, праўда, я быў сведкам некаторых момантаў, што ёсць розныя нават методыкі, вот, як гэта трэба адбыць. Канешне, у ідэале, калі ёсць магчымасць, проста пайсці пагаварыць. Вот, з бацькамі вот, сказаць, што там, калі ёсць такая неабходнасць, да, што вот, я вас люблю, але мне балюча за тое, што было так і так, за тое, што ты, папа, быў п'яны і цябе не было, вот, ну, вот, але я вас люблю, ну, і просто хочу высказаць тое, што мне балюча было. Да, вот. Ну, это адна з методыкаў, але часта это нереальна зрабіць. Тады другая методыка. Калі, напрыклад, бацькі памёрлі. Чытаў такую цікавую рэч, як мужчына апісваў, як ён заўважыў, як такая даволі дзіўная жанчына маладая з'явілася на могілках з кветкамі. І ён вырашыў за ёй прасачыць. Куды яна так нафуфырылася на могілкі? А жанчына пашла, паклала на магілу кветкі маме і стаяла з ёй, гаварыла, і вот так вот сказала: мама, я тебе люблю, ну вот знай, что вот так и так. То есть, все, дзякуй, я дарослая, я пашла. І раюць, што так можна зрабіць, там, дзе бацькі ўжо памерлі. Я некалі ўдзельнічаў у такіх рэкалекцыях, тады для мяне трошку это дзіўна было, але цяпер разумею, насколькі это важна. Рэкалекцыі для моладзі, дзе арганізатары раілі, вот там асабліва, дзе гэтыя траўмы былі мінулага, такія вот крыўды, ўсё это балючае, дзе вот этот вот груз такі цянецца, раілі напісаць пісьма бацькам. І гэтая моладзь пісалі пісьма, і пасля іх такімі караблікамі па рацэ пускалі. Там рака была, і так па вадзе насплывалі гэтыя пісьма. Яшчэ адну методыку, такую сам быў сведкам, на адной групавой псіхатэрапіі. Ну, здзіўляўся, што гэта дзейнічае, таму што мой мозг мужскі працівіцца такой схеме, вот, але ну, бачыў, што это да плёны прыносіць. Калі чалавека садзілі насупраць пустога стула, і псіхатэрапеўт казаў: уяві сабе, што насупраць цябе папа ці мама, і табе трэба сказаць. Без розніцы, яны ўжо жывыя ці памерлі. Да. І сапраўды чалавек вот, з дысфункцыяй, з гэтымі ўсімі балючымі рэчамі, ён такім спосабам абрываў са сваім мінулым. Прымаў усё добрае, дзякаваў бацькам, не асуджаў іх, але вот казаў, што ну, далей маё жыццё самастойнае, ўсё, дзякуй. Ну, неяк так. І апошні наш пункт. Это у Пісанні Христос вядома, як ён моліцца ў садзе аліўным, як ён просіць вучняў: чувайце. Ён просіць іх маліцца. Сказаў бы, трошку шырэй на это гляжу. Напэўна, вот, клапаціцца пра сябе штодня у гэтым жа рахунку сумлення, робячы гэты аналіз, это нішто іншае, як чуваць. У пасланні апостала Петра, першы ліст Петра, ёсць вельмі класны тэкст, дзе апостол Пётр піша, зараз знайду, 5 раздзел, 8 верш. «Трезвитесь, бодрствуйте, потому что противник ваш, дьявол, ходит, как рыкающий лев, ища кого поглотить. Противостойте ему твердою верою, зная, что такие же страдания случаются и с братьями вашими в мире». Пётр кажа, што рабіць з гэтым д'яблам, который рыкаеце як лев. Людзі часам кажуць: памаліцеся, каб мяне не спакушала гэта. Я кажу, такіх схем не ведаю. Хрыста спакушаў д'ябал, вот як это, каб мяне не спакушала. Што кажа Пётр? Пётр кажа: трезвитесь, бодрствуйте. Гэта значыць, чувайце. Вот это вот з дня ў дзень. Чаму кажу, што калі няма рахунку сумлення, калі няма аналізу вот пражытага дня, то і ад споведзі да споведзі, як правіла, нічога не мяняецца, таму што няма вось гэтага моманту трезвлення.
Як можна чувати без аналізу от прожитого дня в дробязях? От як можна прочувати? Це просто нечто нереальне. Калі такого адчування нема, то што адбываецца з нашым жыццём? Яно цячэ само по сабе, самапасам. От як ёсць, так ёсць. Што вецер прынясе, то і адбываецца. І там няма ніякага роста тады. Няма адчування, няма роста. Хвала Отцу і Сину, і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амин.